Лукашенко прыйшоў да высновы, што не трэба паўтараць памылак, дапушчаных у 2020 годзе. Пачатак мабілізацыі ўсяго дзяржаўнага апарату краіны. Александр Лукашенко правёў нараду па палітычных пытаннях. У перакладзе на зразумелую мову гэта азначае пачатак палітычнага сезону. І галоўным пунктам, галоўнай падзеяй гэтага новага палітычнага сезону будуць прэзідэнцкія выбары, прэзідэнцкая кампанія. Уважаемые товарищи, я думаю, что мы приведем череду подобных совещаний, которые будут связаны с главным событием следующего года, президентскими выборами. Цікава тут тое, што на гэтую прэзідэнцкую кампанію цяпер мала хто звяртае некай сур'ёзнай увагі. Апазіцыя лічыць, што выбараў у Беларусі няма, што гэта проста кампанія, вынікі, якія ўсім вядомы. Вонкавыя суб'екты на захадзе, на ўсходзе таксама ўсе разумеюць, што у Беларусі ў выніку выбараў улада не мяняецца. І адзіны суб'ект, які сур'ёзна ставіцца да гэтых выбараў, гэта сам Александр Лукашенко і ягонае палітычнае атачэнне. Чаму сур'ёзна? Таму што засталася траўма, засталася траўматычная памяць пра падзеі 2020 году. І вось з-за гэтага Лукашенко вельмі вялізную увагу надае гэтай кампаніі, і фактычна гэтае мерапрыемства, гэтая нарада, гэта пачатак мабілізацыі ўсяго дзяржаўнага апарату краіны дзеля паспяховага правядзення гэтай палітычнай кампаніі. Надзвычайна вялікую увагу надаецца даце правядзення гэтых выбараў. Поток, особенно в последние недели, всякого рода инсинуации, ажиотаж возникает вокруг этого вопроса. Это дата предстоящих выборов президента. То ли американцы, то ли наши беглые даже назначили выборы уже, дату определили. Развили кучу конспирологических теорий на этот счет. А наколькі можна зразумець, на гэтай нарадзе канчатковае рашэнне пра дату не прынятае, але, гледзячы па ўсім, выбары будуць праведзены датэрмінова, не будуць чакаць там лета, ліпеня 2025 года, правядуць іх раней па шэрагу прычынаў. А Александр Лукашенко прыйшоў да высновы, што не трэба паўтараць памылак, дапушчаных у 2020 годзе. Трэба вывесці пэўныя урокі з гэтых, з той траўматычнай, непрыемнай, няўдалай для Лукашенка кампаніі. І таму вось і ён мабілізоўвае сваё атачэнне на тое, каб не паўтараць тых памылак. Ну, найперш трэба загадзя рыхтавацца да гэтай падзеі, і вось гэтая нарада стала пачаткам падрыхтоўкі. Трохі раней Лукашенко памяняў кіраўніцтва сваёй адміністрацыі, якой даручана і якраз вось вырашэнне гэтай галоўнай задачы. Осень – время подводить итоги и выстраивать стратегию на будущий год. Поэтому самая главная наша задача – достойно завершить этот год и начать следующий год. От этого будут зависеть во многом результаты президентских выборов. Приоритет – работа с людьми. Кому-то хочется крышу починить, кому-то забор поставить, кому-то чего-то не хватает в магазине и так далее. Все надо сегодня изучать, сортировать. Это всегда надо делать. Другі важны урок, як это не дзіўна, гэта трэба працаваць з насельніцтвам. У 2020 годзе пра Лукашенко казалі, што ён прэзідэнт МАПу, што ён асноўную сваю дзейнасць кіроўвае на тым, каб атрымаць падтрымку сілавікоў, а не грамадства. Ну вось гэтым разам Лукашенко хацеў бы атрымаць некую падтрымку грамадства. Прычым вось праведзена яшчэ адна нарада з прадстаўнікамі нацыянальных меншасцяў.
дзе Лукашенко, так сказать, іх заклікае нейкім чынам падтрымаць яго, хаця неяўна. То бок Лукашенко ўжо пачаў сваю выбарчую кампанію, сустракаючыся з рознымі электоральными группами. На белорусской земле в мире и согласии, в духе добрососедства трудятся, создают семьи, растят детей представители 156 национальностей. Здесь все они становятся нашими и даже моими, как я часто говорю, моими русскими, моими украинцами, моими поляками. Так было, так есть и так будет всегда. Але з той нарады, якая адбылася гэтым тыднем, выцякае, што галоўная задача у ходзе гэтай палітычнай кампаніі гэта нейтралізацыя апанентаў, нейтралізацыя апазіцыі, менавіта тым, якія дрэнныя гэтыя людзі, апазіцыянеры. Лукашенко прысвяціў значную долю свайго выступу падчас нарады, і менавіта барацьба з апанентамі гэта адна з важных, а можа і галоўная задача ў ходзе гэтай кампаніі. Яшчэ цікава, Лукашенко казаў, што гэтая прэзідэнцкая кампанія як бы завяршае перафарматаванне, трансформацию белорусской политической системы. Эти выборы должны закончить формирование обновленной политической системы нашего государства. Практычна у гэтай палітычнай сістэме з'явіўся яшчэ адзін інстытут, і гэта ўсебеларускі народны сход. Менавіта інтэграцыя гэтага сходу ў палітычную сістэму ўжо ў якасці канстытуцыйнага органа, ну это фактычна адзінае, што мяняецца ў палітычнай сістэме. Але тут цікава тое, што усебеларускі народны сход аб'яўлены фактычна галоўным органам улады Беларусі. Але вось прайшло паседжанне гэтага сходу ў красавіку, прайшло ўжо 5 месяцаў. Ніякіх прыкметаў таго, што гэты орган існуе, няма. Быў выбран прэзідыум усебеларускага народнага сходу, і за 5 месяцаў прэзідыум так ні разу не збіраўся, глядзячы па афіцыйнай інфармацыі. Хоць бы дзеля праформы некай сабраўся, прыняў некую заяву, паказаць людзям, што вось жа ў нас ёсць нейкі орган. Аднак поўнае маўчанне, і гэта сведчыць пра тое, што усебеларускі народны сход гэта такая ж імітацыя, як і ўсе астатнія дзяржаўныя інстытуты. Фактычна ў Беларусі дзейнічае адзін дзяржаўны інстытут, гэта асоба самого Александра Лукашэнкі.